Вас вітае беларуская сцэна салідарнасці. Вось дзе мы знаходзімся у гэтыя няпростыя дні. Дзякуй місту Львів за тое, што далі беларускім музыкам месца для творчага выказвання. Раскажу вам пару словаў пра імпрэзу, хто трапіў сюды раптам. Калі нешта будзе незразумела з беларускай мовы, то щось перакладу украінскаю, ну, як зможу, сваім суржыкам такім беларускім. А хто з Беларусі, хто з України? Хто з Беларусі? Хто беларус? Ёсць беларусы, окей. А хто украінец? Окей. Хто не скача, ну ладно. Окей. Дык вось, для беларусаў, хто, магчыма, не ведае, гэта свята адбываецца ўжо восьмы год у Львове 21 чэрвеня, сёння свята сонцастаяння. Это вялікі такі міжнародны івент. У гэтым годзе ён яшчэ ў Харкаве адбываецца, прывітанне Харкаву, у 100 краінах і у сотнях гарадоў па ўсім свеце, да, дзе сотні музыкаў ва ўсім горадзе у Львове пастаянна на ўсіх пляцоўках. Калі хто сюды ішоў з беларусаў, не ведае гэта свята, вы бачылі, як шмат людзей сёння на вуліцах. Вось, больш чым 50 лакацый, але наша яна адмысловая, беларуская. І ўпершыню тут сапраўды, можна сказаць, нешта унікальнае адбылося. За гісторыю львовскага фэста зроблена гэтая сцэна беларускай салідарнасці пры падтрымцы Беларускай рады культуры. Інфармацыю пра яе і баннеры ёсць тут, што вельмі важна, вось па гэтым сайце byculture.org ці па гэтым, я забыў, як эта штука называется. Вот, QR-код, прабачце. По QR-кодзе вы можете ахвяраваць грошы тым музыкам, тым творцам у Беларусі, хто зараз у бядзе і каму патрэбная канкрэтная дапамога. Гэтая сцэна арганізаваная для таго, каб выказаць салідарнасць, каб перадаць сігнал салідарнасці і прыцягнуць увагу тых, хто не ў курсе, тых, хто мала звяртае увагі да таго, што адбываецца ў Беларусі, хоць я думаю, што тут прыйшлі людзі, якія больш-менш маюць уяўленне, якія часы зараз у Беларусі. Магу проста нагадаць, што гэты час цягнецца гадоў ужо 26 і стабільна Беларусь называюць апошняй дыктатурай Еўропы, што, в прынцыпе, так і ёсць, але з 20 году, як вы знаеце, сітуацыя пагоршылася, гэта вельмі моцны палітычны крызіс, і ўжо амаль 50 тысячаў чалавек былі затрыманыя ці так, ці часова. Мы маем 500 палітвязняў і амаль тысячу людзей, хто затрыманы, просто не ўсе лічацца палітвязнямі. Ведаеце, ёсць розныя нюансы. Карацей, гэта небывалая машына рэпрэсій, якая нагадвае, на жаль, нам 30-е гады, пакуль яшчэ не 37, але, ну, ўжо 33. Вось, яшчэ раз нагадаю тым, хто не ведаў, не прачытаў, вось там злева ёсць зона, дзе можна падпісаць паштоўку, якую арганізатары, лысцівку, якую арганізатары дашлюць палітвязням. Адзіны нюанс такі міжкультурны: у Беларусі дзяржаўнымі мовамі, як вы, можа быць, знаеце, ёсць беларуская і расійская, наша цэнзура часта не прапускае лісты на іншых мовах. Таму ці лавіце беларуса, каб ён вам пераклаў на беларускую, ці калі вы украінец і не абламаецеся напісаць па-расейску пару словаў, то, калі ласка, ну, для такой справы, я думаю, гэта можна зрабіць. Сёння нас чакаюць выступ двух выбітных гуртоў ці праектаў, не ведаю, як правильно сказаць. Гэта праект Сержука Доўгушава і Алексея Варсобы, якія выступіць зараз, і гурт «Разбитое сердце пацана» ці РСП. Каб не займаць багата вашага часу, я б запрасіў музыкаў на сцэну, а потым расказаў бы пра іх пару словаў. Не трэба шукаць словы, дзве легенды беларускай сцэны, знаёмыя гадоў 10, але ўпершыню яны сустрэліся ў творчай калабарацыі. Чаму так адбылося, раскажу пасля. Сержук Доўгушаў, Алексей Варсоба. Ваши апладысменты, ваши оплескі, будзь ласка. Яны ўсё скажуць сваёй музыкай, а калі захочуць, і словамі. Вітайце. І зноў мы ў Львове, і зноў мы бачым вас, і вельмі прыемна. Для мяне это таксама вельмі такія радасныя моманты. Калі мы прыязджалі з гуртом «Вурай», калі мы прыязджалі з гуртом «Фратрес», калі выступал сольна, зараз мы разам з Алексеем таксама зайграем адметную праграму, якую падрыхтавалі менавіта для сённяшняга дня. І раз такая дата, сёння самая кароткая ноч і самы даўгі дзень, дзень сонцастаяння, гэта ў традыцыйным календары Купалля, якое заўсёды святкавалі, і мы вырашылі пачаць вось з песні абрядавай, з песні купальскай з Беларусі. Сёння Купала, то-то-то, не дзеўка агонь клала, то-то-то, сам Бог агонь раскладаў, то-то-то, усіх святых да сабе зваў, то-то-то, звала Купала Іллю, то-то-то, ты прыйдзі да нас, Ілля, то-то-то, ты прыйдзі на Купала, то-то-то, эту ночку мне не спаць, то-то-то, трэба жыта пільнаваць, то-то-то, каб змея не ламала, то-то-то. Рня не тапала, то-то-то. У нас сьогодні Купала, то-то-то, не девка огонь брала, то-то-то, сама Бог огонь розкладав, то-то-то, всіх святих до себе звала, то-то-то, мала Купала Ілью, то-то-то. Ти прийди до нас, Ілля, то-то-то. Ти прийди на Купала, то-то-то. Гэту ночку мне не спаць, то-то-то, трэба жыта пільнаваць, то-то-то, каб змея не ламала, то-то-то, карэння не капала, то-то-то. У нас сьогодні Купала, то-то-то, не дзеўка огонь клала, то-то-то, сам Бог огонь розкладав, то-то-то, всіх святих да собі звав, то-то-то. И совсем недавно повстал проект, мы вчера только вернулись с Гурайца, где презентовали новую программу, але мы там были утрох, и вось один из нас не смог приехать. Але мы все равно заиграем штосьці. Это была программа на вершы розных паэтаў, менавіта на тэму вольнасці, свабоды. І вось гэта была на венгерскі верш кампазіцыя, але мы хочам вам ее прэзентаваць таксама і зайграць. Вот это, да? Ну и, конечно, презентуем вам песню, першую нашу песню по-польску. Świetnie jest ciało, ciało jest niezbędne. Święte jest ciało, ciało jest niezbędne. Mówi to ktoś, komu trudno zasnąć. Święte jest ciało, ciało jest niezbędne. Święte jest ciało, ciało jest niezbędne. Mówi to ktoś, komu trudno zasnąć. То герметичний обіг, то осторожне затягування шуфляд, повек неустанный балаган. В ciemność w białych ścianach, szara, ale mocna, jak siatka. To jest bałagan! Оливковий шкіц, черні кровензі зі світла замкнутих дзвяк і очі. Еще не спишь, белкоче. Рос sobie mały żuczek, co mieszkał gdzieś tam i miał sześć nóżek. Был рос sobie mały żuczek, co mieszkał gdzieś tam i miał sześć nóżek. Była sobie mała myszka, która skądś tam gdzieś tam przyszła. Była sobie mała myszka, która skądś tam gdzieś tam przyszła. Była sobie mały żuczek, co mieszkał gdzieś tam i miał sześć nóżek. Był sobie mały żuczek, co mieszkał gdzieś tam i miał sześć nóżek. Oddech. Zaraz wróci dzień jak bumerang. Oddech. Zaraz wróci dzień jak bumerang. Oddech. Oddech. Дунаю, Дунаю, чаму і ціха едзеш, а як мне, Дунаю, поціху не ісці? На мне на Дунаю тры чаўны ідуць, а ў адным чаўночку коннікі ірзуць, у другім чаўночку малайцы пяюць, а ў трэцім чаўночку дзяўчаты плачуць. Коннікі рзуть, бо войну чують, малайці пяють, на войну ідуть, малайці пяють, на войну ідуть, дівчати плачуть, що полон беруть. У нас нормальная программа. Давай твою. Как хочешь. Алексей Варсоба! Да, давай, давай, давай. Так. По березі, по березі. Ну що ти пропустив? По березі. Написали мы песню на верш молодой такой паэткі з Беларусі Касі Йофе. І атрымаўся такі лёгкі, такі вось, як зараз, настрой. По березе, да по занелым березе, по березе ходили журавли. Из берегу по березе, по березе, по березе, из берегу по березе были брали травы. По березе, по занеднелым березе, по березе ходили журавли. Из берегу по березе, по березе, по березе, из берегу по березе были брали травы. Мы бегали, мы бегали, мы плакали, мы плакали, мы падали, колени до костей. Сонейка рудзенькае сабакам з намі звягала, праз туманы да верасня кацілася хутчэй. Трава была чароўная, трава была атрутная, трава была балотная, была разрыў трава. Стаялі мы самлелыя, а журавы пакутныя, і сталі мы спакойныя, а журавоў няма. Па беразе, ды па зайнелым беразе, па беразе хадзілі журавы. І з берагу па верасі, па верасі, па верасі, і з берагу па верасі былі бралі травы. Давайце пакрычым за Беларусь, то, каб нас пачулі. Толькі будзем каротка крычаць так. Гэй! Эй! Ну, супер. Гэй! Гэй! Дадому, сваты, дадому, паелі конікі салому, а каля тыну мякіну, каля восіцы крапіву. Гойкнуў баравік на бару, саберыцеся, грыбочкі, на ваену. Паедзем апеначак ваяваць, которая лепшая с собой брать. Гойкнуў маладзік за столом, собирайтесь, сваточки, все гуртком. Пойдем паненочек выбирать, которую вяночку с собой брать. Усё? Ой, ішлі, прайшлі да тры ангалы, ой, вялі яны душу, душу грэшную. А кім жа ты, душа, міма раю пайшла? А я чым жа ты, душа, правінілася? Ці за глупасцю, ці за скупасцю, ці душу загубіў, ці вянец разрушыў? Пасярод раю стаіць дрэва, стаіць дрэва купаросавае. Як на том дрэве птушкі райскія, галасочкі у іх херувімскія, галасочкі у іх херувімскія, пяюць песні яны серафімскія. А ў нашаму раю жыць весела, жыць весела, толькі некаму. Шось у лесе гукае, шось у лесе гукае, соловейко спевае, соловейко спевае. Соловейко спевае, соловейко спевае, Василько не шукае, Василько не шукае. Ой, я не шукае, Василя, коні, ой, я не шукае, Василя, конь, твае коні ў гародзе, твае коні ў гародзе. Твае коні ў гародзе, твае коні ў гародзе, дай Йоганачкі ў шкодзе, дай Йоганачкі ў шкодзе. Едзе, позаямай, едзе, позаямай, на ганочку поморгай, на ганочку поморгай. Давайце разам. Щось у лесе гукае, щось у лесе гукае, салавейко спявае, салавейко спявае. Щось у лесе гукае, салавейко спявае, салавейко спявае. Щось. Соловей. Щось у лісі гукає, щось у лісі гукає, соловейко спяває, соловейко спяває. Дякую. І я хочу яшчэ нейкую такую песню заспяваць, каб стала так вельмі так бадзёра, вельмі так мужна і актыўна песня, мужчынская песня «Ішлі хлопцы» з Гомельшчыны. Да, вы можете мне таксама памагчы рытмічна, там, ногами, руками. Ішли хлопці з ярмалку, де зробили яблонику. Ой-лі, ой да люлі, де зробили яблонику. Яблонька садовая, грушица мядовая. Ой-лі, ой да люлі, грушица мядовая. Грушица мядовая, девка чарнобровая. Ой-лі, ой да люлі, девка чарнобровая. Девка чорнобровая по нораву подошла. Ой-лі, ой да люлі, по нораву подошла, по нораву подошла, целовала молодца. Ой-лі, ой да люлі, целовала молодца. Целовала молодца, краше матери яйца. Ой-лі, ой да люлі, краше матери яйца. Хочется выказаць словы падзякі арганізатарам, всім вам, хто прыйшоў на гэты канцэрт, Львову, таксама Беларуская рада культуры, якая дапамагла зрабіць гэты канцэрт. І такі зараз настрой, што сапраўды хочацца падтрымаць тых, каму зараз не проста в Беларусі. І тут ёсць спасылка падтрымаць рэпрэсіраваных творцаў. Можна сфотаграфаваць, можна прайсці па QR-коду. І наступную песню хочется присвятить тым, хто зараз у Беларусі, каму зараз непросто, хто сидзіць у турмах, хто пакутвае ці пакутвала ад усяго гэтага. І песня, якая зараз прагучыць, гэта летняя песня «Літа літачко». І вось яна менавіта гучала у жніўні на вуліцах Мінска. В свой час вельмі стала вядомая яшчэ одна песня «Купалінка», а вось «Літа літачка» — это наша палеская песня, якая вось перадае настрой. Мне падаецца, вельмі яскрава перадае настрой лета 2020 года, жнівень. Ой, літо, літо, літичко, ой, літо, літо, літичко, поспіло жито, житичко, Поспіло жито, житечко. Ой, літо, літо, новина. Ой, літо, літо, новина. Поспіло жито, ярина. Поспіло жито, ярина. Ой, літо, літо, літечко. Ой, літо, літо, літечко. Поспіло жито, житечко. Поспіло жито, житечко. Ой, літо, літо, новина. Ой, літо, літо, новина. Поспіло жито, ярина. Поспіло жито, ярина. І на развітанне песня, якая гучала ва Львове, я думаю, не один раз в розных варыянтах, а мы зараз заіграем і в такім варыянце. Якраз летняя песня. Велетай, велетай, перепілко, велетай, велетай, перепілко, поглянь, поглянь у нас жита кілько, поглянь, поглянь у нас жита кілько. Не буду вилітати, не буду вилітати, бо нам треба жито зажинати, бо нам треба жито зажинати. Золотые, а наши серпики золотые, а наши женчики молодые, а наши женчики молодые. Велитай, перепилко, велитай, велитай, перепилко. Велитай, велитай, перепилко, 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 велитай, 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 Дзякуй! Жыве Беларусь! А что мы сыграем? Не знаю. Не знаю. Может, то, что пропустили. То, что пропустили. А что мы пропустили? А у Явор на дворе. А? Дарэчы, да, я зраблю такую аб'яву, ўжо раскрыю сакрэт, што мы вось зараз будзе на сцэне гурт чароўны РСП, а пасля іх мы з вами заспяваем што? Купалінку! Все разам, так, таму што ёсць такая прапанова скончыць гэты вечар такім агульным спевам. Таму вось в фінале всех чакаем. А у каго д'явора на дворе? А у каго д'явора на дворе? У нашага Іванькі д'явора на дворе. У нашага Іванькі д'явора на дворе. Сабраў пір бяседу, нікому, сам сабе. Сабраў пір бяседу, нікому, сам сабе. Пасадзіў бабусю, ды ён на куце. Пасадзіў бабусю, ды ён на куце. Пі, мая бабуся, а то мёд, то віно, каб маё дзіцятка ды здарова расло. Пі, мая бабуся, а то мёд, то віно, каб маё дзіцятка ды шчасліва было. Дзякуй! Аляксей Варсоба! Сяргей Долгушаў! Яшчэ раз вашы апладысменты. Сяржук Доўгушаў і Аляксей Варсоба. А цяпер ім разам. Сяргей Доўгушаў і Аляксей Варсоба. Пару словаў для тых, хто, можа быць, не ведае гэтых артыстаў. Раскажу. Сяржук, які сядзеў тут, даволі вядомы этнамузыкант і папулярызатар фальклору, доўгі час працаваў у філармоніі, ну, пакуль часова не працуе. Ён смяецца, гэта быў такі даволі сумны жарт. Я думаю, ён таксама, а можа быць, ужо і не хоча туды вяртацца. Што гугліць пра іх, найперш гэта гурт «Вурай», таксама ён заснавальнік такой установы, як «Этнатрадыцыя» ці «Традыцыя» лацінкай, можна набраць. А таксама такой грамадскай ініцыятывы «Спеўны сход», тое, што ён абвясціў на пазней, тое, што будзе пасля, то бок вы все зможаце, хто падпяваў, вы суперскі проста падпявалі спевам. Ну, не дзіўна, таму што багата песень Сяржука яны з Палесся, і вы чулі, магчыма, што некаторыя песні яны дужа падобныя, да украінскай мовы, тыя, якія этнічныя, гэта акурат з рэгіёнаў, блізкіх да Ўкраіны, дзе дужа шмат падабенства ў беларускай і ў украінскай мове. А таксама Аляксей Варсоба не навічок, безумоўна, на музычнай сцэне. Найперш вядомы па сваім праекце «Портмоне Тріо», якая пакуль замарожана, сольна як Варсоба, па ўкраінскаму праекту «Раздзіловы» і Мінск Improvisers Orchestra. Магчыма, вы маглі яго бачыць у супрацы з шмат з кім з украінскіх артыстаў. Раю пагугліць і пачытаць і паслухаць па іх, пра кожнага з іх паасобку трошкі больш. Для тых, хто толькі пацягнуўся, раскажу, да, такую гісторыю, што хлопцы знаёмыя паміж сабою даволі даўно, але вось толькі цяпер яны разам сустрэліся ў Польшчы. Ну так, у двух косі, дзякуючы ўсім сумным рэчам, якія адбыліся, гэтыя два вялікія артысты наконец сустрэліся і пачалі працаваць над праектам, які вы маглі зараз паслухаць, ацаніць, падтрымаць сваімі апладысментамі. Пакуль рыхтуецца да выступу гурт РСП, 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 «Разбитое сердце пацана». Нагадаю вам пра сённяшнюю сцэну і пра арганізатараў сённяшняй імпрэзы. Вось на нашых баннерах, нагадаю, ёсць QR-код. Дзякуй тым, хто нагадаў мне гэтае слово. Бачыце, я вывучыў. І ёсць спасылка на сайт гэтай ініцыятывы «Беларуская рада культуры». Там можна перавесці трошкі грошай ці на сайце, ці па QR-кодзе, якія пойдуць у падтрымку рэпрэсаваных музыкаў, іх новых праектаў, творчых людзей у Беларусі. Што да рэпрэсій, то наступны гурт добра ведае, што такое рэпрэсіі. Магчыма, яны пару словаў скажуць паміж песнямі самі. А я пакуль раскажу вам пра БРК. Уласна, ідэя гэтая вельмі простая падобнай рады. Фактычна гэта тысячы, 1500 беларускіх дзеячоў мастацтва і культуры, гэта творцы з усіх куткоў Беларусі і некаторыя па-за яе межамі. Мэты рады, мэты гэтай ініцыятывы, яны вельмі простыя, і галоўны месседж ейны — звярнуцца па дапамогу да міжнароднай супольнасці, каб разам патрабаваць сумленных і законных выбараў, а таксама спыніць гвалт і рэпрэсіі праваахоўных органаў, якія не спыняюцца на тэрыторыі Беларусі. Безумоўна, нам дужа патрэбна ваша дапамога, каб падтрымаць беларускую культурную супольнасць, якая мужна выказваецца кожны дзень. Сёння насамрэч не толькі палітычнае, а і творчае выказванне гэта ў Беларусі можа стаць праблемай. Таму пераходзьце па спасылцы, это я для эфіру кажу, пад апісаннем гэтага відэа, а таксама тое, што вы бачыце на сваіх ролапах. Нагадаю усім, хто пацягнуўся, што вось там злева у нас ёсць такі куточак, там можна даслаць паштоўку, напісаць нешта людзям зняволеным, якія ў беларускіх турмах, пару словаў ад сябе. Арганізатары іх дашлюць, там можна проста падпісаць і гэтую паштовачку уласна пакінуць. Я памятаю, я апытваў вас, колькі тут беларусаў, колькі украінцаў. Маё пытанне да украінцаў: беларусы, хто ведае, не падказвайце, калі ласка, і украінцы, якія ведаюць, таксама не кажыце. Вы ведаеце, што такое трасянка? Што гэта за хвароба? У вас была трасянка калі-небудзь? Так, правільны адказ. Сапраўды, гэта суржык па-беларуску. Тое, што в Украіне называюць суржык, у Беларусі называецца чамусьці трасянка. І вось гурт, хлопцы з якога зараз рыхтуюцца да выступу, яны прынцыпова сваю творчасць пакуль выбудоўваюць на беларускім суржыку, на трасянцы. Часам ён больш блізкі да літаратурнай беларускай мовы, часам менш. Хто прыйшоў адмыслова на РСП, дзе фан-база? Хто будзе спяваць песні хорам? Окей, так. Все в розовом. Все в розовом пришли, я вижу. Окей, пару слоў. Калі хто бачыць гурт упершыню, то гурт РСП тут не поўным складам, хлопцаў узагалі агулам чатыры чалавекі. Не так давно яны давалі канцэрт у горадзе Смалявічы, прэкрасны горад. Там быў добры канцэрт, добрая заля, добрая публіка. Карацей, усіх іх у выніку затрымаў беларускі АМАП, яны правялі 15 сутак у Жодзіна, з чаго пачынаецца Жодзіна. Вось, учора мы пагаварылі з імі, за час, што яны правялі ў Жодзіна, яны напісалі яшчэ адзін альбом. Не сказалі, праўда, як ён будзе называцца. Да, то бок нас хутка чакае сапраўдны беларускі шансон, наконец, чаго нам не хапала. Ну, дзякаваць зноў-такі ў двухкоссі рэальнасці будзе яшчэ новы альбом. Акрамя таго, хлопцы маюць альбом новы, ён на фінальнай стадыі звядзення майстарынгу. Учора абяцалі, што недзе праз месяц будзе, не знаю. Магчыма, падманулі, кажуць, што ну, ведаеце, звядзенне майстарынг такая рэч, але хутка будзе іх новы альбом. Карацей, двое з хлопцаў, Павел і Дзяніс, яны ўжо тут ва Ўкраіне. Яны акторы Free Belarus Theatre, вольнага беларускага тэатра. Магчыма, нехта з вас, хто не беларус, тут чуў гэтую назву. Дужа даўно займаюцца акторскай справай у гэтым тэатры. Калі хто не ведае, раскажу гісторыю. Больш за ўжо 10 гадоў у Беларусі існуе такі таксама забаронены падпольны тэатр партызанскі, і хлопцы граюць свае імпрэзы проста ў нейкіх асобных хатах. Ты ідзеш, там такія чэк-лісты. Ну, прынамсі, так было да выбараў. Зараз жа, я так разумею, стала толькі горш. Не. То бок яны все яшчэ выступы тэатру адбываюцца. Ну, не ўсе з актораў, як мы бачым, зараз у Беларусі. Вось, і таксама шмат гадоў яны ладзяць гэты гурт «Разбітае сэрца пацана». Хлопцы. Якія вашы планы да гастроляў па ўкраіне? Планы каласальныя: пакарыць Украіну, а потым увесь свет. Ну, я бачу, Яків Матвійчук не прийшов, не почув вас. Ми передадим, безумовно, фесту Захід, що пора беларускую сцену, РСП вже тут. Учора, хто був на Вірменській, ёсць хіпстери тут прийшли ці не? О, господи, наконец. Мэтавая аўдыторыя пацягнулася. Да, учора хлопцы мужна спрабавалі проста пайграць на вуліцы, назбіралі шмат грошай, але я рады, што яны ўсё-такі дайшлі пасля гэтага сейшна сёння на сцэну. Вось, пра іх новы альбом. Я так іх трошку распытаў. Там будзе 9 трэкаў і 10. 10 будзе называцца «Ощущение». Не те, не те. Для тых, хто не беларус, хто украінец, уласна слова «ощущение» гэта максімум беларускай трасянкі, максімум беларускага суржыка, таму што ну, скажыце яшчэ раз. Вы украинка? А, ну, не считается тогда. Калі вы украінец, паспрабуйце сказаць слова «Шчучыншчына» і «ощущение». Ой, але акуратна, вы можаце стаць трошку беларусам, кажа Дзеніс, а гэта невылечна. Трасянка, такая хвароба, вельмі, вельмі, вельмі цяжка. Карацей, учора цэнтр горада ўжо пачаў быць іхнім, хлопцаў віталі на вуліцы Армянскай, на вуліцы Вірменскай. Все было дужа файна. А сёння яны ўжо тут, чакаюць, як я разумею, сваіх астатніх удзельнікаў, якія, магчыма, пад'едуць ва Ўкраіну, каб скараць сцэны західу і іншых менш значных фестываляў. Таму я перадаю ім слова. Нагадваю, што данаціць куды напісана на баннерах, паштоўкі там, а РСП вось тут. Аддаю свой мікрафон. Вітайце, РСП «Разбитое сердце пацана». Прывітанне, сябры! Вельмі рады быць у Львове, вельмі рады бачыць сяброў беларусаў, сяброў украінцаў. Слава Украіне! Жыве Беларусь! Беларусь! Ты гатовы? 1-1. Я гатовы? Я не гатовы? Гатовы. Добры вечар, сябры. Ну вось, зараз мы для вас выступім у такім як бы усечаным складзе, але гэта нічога страшнага. Хутка чакаем ўжо наш падмурак, наш рытм-секцыю, а пакуль што вось выступаем так, у такім як бы дваравым фармаце, мы ўжо прызвычаіліся, абкаталі ў Менску двары з канцэртамі і вось такім чынам ўжо трошкі прызвычаіліся выступаць. Ну, мы пачынаем. Перад вамі гурт «Разбітае сэрца пацана». І зараз прагучыць абсалютна новая песня, яе яшчэ няма нідзе, яна была прыдуманая тут, ужо ва Ўкраіне, але па абсалютна рэальнай гісторыі нашага этапу за смалявічскага РОВД у жодзінскую турму. І што там адбывалася, зараз вы пачуеце. Отработал проспект, шла зачистка, всем бойцам респект. Нам команда УБУС погрузились и во дворы я мчусь, в тех дворах змагарах всем невероятным порогах. Я одну задержал, бус отвел и тихо прошептал: Олеся, дай свой телефон. Олеся, дай свой телефон. Смотри, малыш, я не долбом. Смотри, малыш, я так люблю. Олеся, дай свой телефон. Что дубинки и газ, ведь яны объединили нас. Ведь теперь мы вдвоем в РУВД, як в ЗАГС с тобой пойдем. Я ж тебе догонял, ты ж так убегала, я ж не знал, ведь тебе был готов, но не могу ударить я любовь. Олеся, дай свой телефон. Олеся, дай свой телефон. Смотри, малыш, я не долдон. Смотри, малыш, я так влюблен. Олеся, дай свой телефон. Я схожу покурить, только дай мне шанс с тобой, малыш, поговорить. А потом выходной мы на шашлыках вдвоем с тобой. Я потом разведусь и на тебе, Олеся, я женюсь. Не боюсь магаров, а что меня не любишь, я боюсь. Олеся, дай свой телефон. Олеся, Дзякуй, сябры. А наступная песня называется «Женщина хочет». Песня о нялёгкай доле беларускай простай настаўніцы, якая што правільна і як натварыла, дык все мы расхлёбываем зараз. Калі вы хочаце падыходзіць і танцаваць, то падыходзьце. Мы трошкі саромеемся, калі сядзяць людзі. Мы Кажется, любім, што калі мы на партсабранні. Да. Таму welcome на танцпол, калі хочаце патанцаваць, наступная песня, магчыма, дасць вам на гэта магчымасць. Женщина хочет, женщина хочет, женщина хочет, хочет танцевать. И днем, и ночью, и днем, и ночью, и днем, и ночью не заправлена кровать, не заправлена кровать. Музыка громче, колготки потоньше, но он не танцует опять. Не замечает и предпочитает лицом у нарезке лежать. Тачка на бензине, чертово колесо, ночь посередине, и ты готова на все. Дискотеки, хаты, ты уже не одна. Сегодня ночь зарплаты, сегодня ты сатана. Ночь зарплаты. Ночь зарплаты. Ночь зарплаты. Сегодня не биться, а нас Вицкой. Сегодня зарплата учителей. Лидия Львовна, Наталье Петровне. И физруку с трудариком, яшчэ налей, с трудариком, яшчэ налей, с трудариком, яшчэ налей. Ось бы айтишник позвал на мальчишник и всем педсоветом туда. Жизнь забяспечана, цели намечаны, секс в кабинете труда. Тачка на бензине, чертово колесо, ночь посередине, ты готова на все. Дискотеки, хаты, ты уже не одна. Сегодня ночь зарплаты, сегодня ты сатана. Тачка на бензине, чертово колесо, ночь посередине, и ты готова на все. Дискотеки, хаты, ты уже не одна. Сегодня ночь зарплаты, сегодня ты сатана. Ночь зарплаты. Ночь зарплаты. Ночь зарплаты. Дякую, сябры. Ну а наступная песня з нашага старенькага, але такого класічнага, неўмяручага рэпертуару. Я спадзяюся, вы пазнаеце гэту песню, а не пазнаеце, так вы вось пачуеце і вывучыце. Карацей, «Аграгарадок». Хрипи, мой старенький кассетник, рви, гитара, пой, душа. Ты у киоске у газетным вела торговлю не спеша. Купил я Беларусь сегодня, газетку в общем зашибись. Увидел макияж твой модный, возьми у тебя беды и влюбись. О-о-о, агрогородок, ты к любви моей жесток. И томатный сок пью один я теперь. Ён як цвет любви, посильная, помоги мне знайти ее, ведь я влюбился, поверь. У новым клубе Дом культуры, где окны под евроремонт, тебе учитель физкультуры пробил дыхание рот у рот. Ён подымал тебе як штангу, довольно нагло танцевал. Я обращусь к гадалке Ванге, как штангу взял, ты не поднял. О-о-о-о, агрогородок, ты к любви моей жесток. И томатный сок пью один я теперь. Ён як цвет любви, посильная, помоги мне знайти ее, ведь я влюбился, поверь. Я земля, я своих провожаю питомцев, сыновей, дочерей. Долетайте до самого солнца и домой возвращайтесь скорей. Пойду в спортзал и стыру гиру, у штанги откручу кольцо. Он думал, что он Ричард Гир, я ему сделал под лицо, но не учел одной штуки. Моя любимая пришла, взяла гантели в свои руки и чуть от них не померла. О-о-о, агрогородок, ты к любви моей жесток. И томатный сок пью один я теперь. Ён як цвет любви, посильная, помоги мне знайти ее, ведь я влюбился, поверь. Дякую, сябры. Наступная песня называется «По закону». Ну што сказаць. Сёння атрымаў 3 гады хіміі беларускі музыка, лідар гурта Godstower Уладзіслаў Наважылаў. І это доказ таго, што ў нас слова «по закону» не працуе, няма закона. Але мы спадзяемся, што хутка сітуацыя зменіцца, і тыя, хто даюць такія прысуды нявінным людзям, музыкам, дзеячам культуры і проста людзям, якія змагаюцца за нашу свабоду, яны атрымаюць по закону. Молодая симпатичная судья, выпускница по распределению, молоточком тюкнула, прощай, семья, отбываю я на исполнение. К этим Молоточком бы по голове, чтобы о последствиях подумала. Як ты з гэтым на раёне будешь жить? Лучше бы ты выпила, тянула. Но нельзя по закону нельзя. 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 Молодая симпатичная судья запросил тебя на день рождения. Ты менял наручники туда-сюда, опустела банка с-под варенья. Молодая симпатичная судья, ты одна сядешь на подоконнике. По годам тебе уже нужна семья, внедорожник, дача, два любовника. Но нельзя по закону нельзя. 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 Hey! Hey! Нельзя по закону нельзя. Нельзя по закону нельзя. Нельзя по закону нельзя. Нельзя по закону нельзя. Стоять по закону нельзя. Лежать по закону нельзя. Сидеть по закону нельзя. Глядеть по закону нельзя. Hey! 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 Як у вас настрой, сябры? Клас. Пашанцавала нам з надвор'ем, няма дажджу. І гэта значыць сонечны дзянёк, і гэта значыць, што мы РСП ў Львове, і гэта значыць, што, магчыма, мы сыграем наступную песню. Як я падвёў? Не знаю, што гаварыць, гавары, што хочаш. Главное, чтоб ты не подвел нас усіх под монастырь. Караоке. Где-то музыка мерцает, дискотечные огни. Все ребята зажигают, только мы с тобой одни. Заказать хотел я тему, нават деньги заплатил. Взял баян, пошел на сцену, но, увы, забыл мотив. Караоке, караоке, незатейливый мотив. Ты по-прежнему жестоко, я по-прежнему один. Орифлеймовской помадой на витрине написал, что пощады мне не надо, ведь я тебя обожал. Я тебя обожал. Амон, гамон. Амон, гамон. Амон, гамон. этой дискотеки. Ты забыла про меня. Мол, прощай, пацан, навеки. Не зажечь во мне огня. Но во мне огонь пылает, что хватило б на двоих. И в огни баян сгорает, и дымится той мотив. Караоке, караоке, незатейливый мотив. Ты по-прежнему жестока, я по-прежнему один. Орифлеймовской помадой на витрине я написал, что пощады мне не надо, ведь я тебя обожал. Я тебя обожал. Я тебя обожал, ты меня не обожала. А куда ж ты, девчонка, с дискача убежала? Я искал у гардеробе, искал в буфете, у диджейской кабинке, обыскал все на свете, ведь прикольный музон, обстановка крутая, ну вообще очень четко, я офигеваю, всяких конкурсов прикольных у переизбытке. Хочешь, выиграю тебе я шоколадную плитку. Караоке, караоке, незатейливый мотив. Ты по-прежнему жестока, я по-прежнему один. Орифлеймовской помадой на витрине я написал, что пощады мне не надо, ведь я тебя обожал. Я тебя обожал. Амон, гамон. Амон, гамон. Амон, гамон. Амон, гамон. Дзякуй, сябры. А зараз прагучыць абсалютна таксама новая, жыве вечна. А зараз прагучыць абсалютна новая песня, якая напісаная ўжо таксама тут. Карацей, наша рэфлексія на тое, што адбываецца. І называецца яна «Ровар». Па-украінску, здаецца, таксама «Ровар», да? Бачыце, мы браты. Слава Украіне! Часовой не спит, вся граница снова на засов. И он за мной следит, а я ходить хотел бы без трусов. Мой фикус поливай, мой прикус вспоминай. При первой же возможности ты доллары купляй. Еду я на ровары, а у кармане доллары. Между протоколами аккуратненько ляжат. Пусть меня целует в зад, но блестит слезой глаза. Я на гэтым ровары все хочу вернуть назад. Все хочу вернуть назад. Все хочу вернуть назад. Все хочу вернуть назад. Быццам автоген адчыняе дзверы ў Шэнген. Милая моя, я хочу каких-то перемен. Но ты с другим, увы, с налетом синевы. От пальцев до конечностей и самой головы. Еду я на ровары, а в кармане доллары. Ну, гэта добрая вельмі прыкмета. Называется плюс канцэрт, мінус струна. Играли мы и без першай струны, правильно? Играли мы и на одной струне. Ну як вам наогул наш выступ? Такі тэставы, у нас першы канцэрт у Львове і першы афіцыйны ва Ўкраіне. Мы так трошкі саромеемся. Яшчэ так парэпеціраваць, і сойдет, да? Дзякуй вялікі гэтаму цудоўнаму месцу, які нас прыюціў, даў нам сцэну. Пструг, хліб та віно. Многія ведаюць, што я анансаваў гэтае месца як Пстріх. Не ведаю чамусьці, мне падавалася, што это правильно. Выбачайце, Пструг, хліб да віно. Выбачайце, ніколі больш я не назову вас Пстріх. Толькі Пструг. Бег. Да. Ну а зараз песня з нашага новага альбома, вось, які чакае рэлізу. Песня называется «Бег». Колькі бегаў, столькі ведаў, прыгадзіцца гэты бег. Не курыў і не абедаў, а ў красовачках на снег. Эх, кроссовки, очень ловко получается утекать. Ни у берцах, ни у ботах мои ноги не догнать. Смех сквозь слезы, слезы сквозь смех. Я просто один из тех, кого реально спасает бег. Смех сквозь слезы, слезы сквозь смех. Я просто один из тех, кого реально спасает бег. Озирнулся и увидел за спиной черным черно. И оливки, и маслины, ситуация говно. Вспомнил я, как в первом классе утекал от большунов. На победу я согласен, поражение не мое. Смех сквозь слезы, слезы сквозь смех. Я просто один из тех, кого реально спасает бег. Смех сквозь слезы, слезы сквозь смех. Я просто один из тех, кого реально спасает бег. Смех сквозь слезы, слезы сквозь смех. Я просто один из тех, кого реально спасает бег. Смех сквозь слезы, слезы сквозь смех. Я просто один из тех, кого реально спасает бег. Смех сквозь слезы, слезы сквозь смех. Я просто один из тех, кого реально спасает бег. Смех сквозь слезы, слезы сквозь смех. Я просто один из тех, кого реально спасает бег. Я просто один из тех, кого реально спасает бег. Я просто один из тех, кого реально спасает бег. Згодна? Дзякуй, сябры. Ну, чорт. Такая гарачая атмасфера, хораша і файна, што струны ляцяць, як птушкі ў вырай. Карацей, мы працягваем іграць ужо на чатырох струнах. Ну, акапэла ў нас «Купалінка» запланаваная. Пакуль ёсць струны, будзем іграць на гітары. Вы от нас не отделаетесь. Мы очень прилипчивый коллектив. Для наступнай песні нам спатрэбіцца ваша дапамога вакальная. Вот якраз і парэпеціруем перад «Купалінкай», распаёмся. Ну, раскажы ў слове. Значыцца так, словы вельмі простыя, там а і а. Вось тут главное не пераблытаць. А ў куплеце у, это ўжо складаней, тут трэба вучыць на памяць. Значит так, спачатку спяваюць дзяўчынкі, дзяўчаты, потым хлопцы спяваюць. Ну, можам так рэпетнуць трошкі. Дзяўчаты. Хлопцы. І ўсе разам. Рэпетнулі, да? А цяпер громко. Ну, давай. Да? Каб пачулі ў Киеве нас. Давай. І. Дзяўчаты! Хлопцы! І ўсе разам! А чего такі грустны мотив недответа? Потому что с девчонкой ходил этим летом. Потому что была комаров целая туча. И подумала, что с комаром тебе будет лучше, тебе будет лучше, тебе будет лучше, лучше. Полюбила гапара, полюбила калдера, и теперь ты с гапаром, с настоящим калдером. Дарит ён табе цвяты, представитель гапаты. Я ж сгораю от любви, вось такая селяви. Скажи, посещаешь ты с ним регулярно? Вот шмоток табе накупил яких странных. Типа Рэмбо напялил очки и кроссовки. Ты не верь, он обманет тебе. Хапни лауки, хапни лауки, хапни лауки, лауки, лауки. Полюбила хапара, полюбила калдера, и теперь ты с хапаром, с настоящим калдером. Ёрыць ён табе цвяты, представитель гапаты. Я ж сгораю от любви, вось такая селяви. Я смотрю на тебя, и мое сердце плачет. Ты шагаешь, а рядом с тобой гопник скачет. Модный парень такой заводной Тарантино. Ты ж такая хорошая, я такая скотина, такая скотина, такая. Пара полюбила калдыра. І цяпер ты з хабаром, з настоящим калдыром. Дарыць ён табе цвяты, представитель гапаты. Я ж сгораю от любви. Вось такая се ля ви, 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 вось такая се ля. Ну, в принципе, можно сказать, что я зараз играю на укулеле, получается. Денис Тарасенко. Павел Городницкий. Яшчэ не сцямнела, але ўжо можна дастаць тэлефон ці Ты запальнічкі. писала стихотворение про твои обо мне впечатления и мою фотокарточку маме дала посмотреть. И у следующее воскресенье запросила меня на день рождения, а после фотокарточку папе дала поглядеть. Розовый закат, поверни это время назад. Розовый закат, соотечественник мой и брат. Розовый закат, кто тут прав, кто тут виноват? Разберись, розовый закат, разберись, розовый закат. Оу-оу. Оу-оу. Я пришел, чтоб с тобой пообщаться, может быть, нават поцеловаться, чтобы начать с тобой встречаться, ну, в общем, ходить. Бросил взгляд у глазок я случайно, и забилось сердце печально. Ты в объятиях другого, а он рядом с тортом сидит. Падла, паразит! Розовый закат, поверни это время назад. Розовый закат, соотечественник мой и брат. Розовый закат, кто тут прав, кто тут виноват? Разберись, розовый закат, разберись, розовый закат. Оу-оу. Оу-оу. Ну, якое уже тут общение? Уж молчу нават про отношения. Я хотел бы простить, но стеной между нами другой. Другой пацан. Я случайно взял монтировку, буду знать, як лакать газировку и устраивать поползновенья на тортик чужой. Чужой, чужой. Розовый закат, это время назад. Розовый закат, соотечественник мой и брат. Розовый закат, кто тут прав, кто тут виноват? Разберись, розовый закат, разберись, розовый закат. Оу-оу. Оу-оу. Дзякуй, сябры. Надо небольшая пауза, я очень растрогался. Добра. Наступная песня, коротенькая, на минуту. Там мы можем. Я и два раза сыграем. Называется она «Ощущение». Дарэчы, як у вас ощущения? А у нас примерно такие. Прикрывается трудом, алюминиевым щитом, потому что на щите ощущения не те. Вертолетик прилетел, расстрелять усіх хотел. Коля в бронике потел, ощущения не те. Баба Ліда не сыходзіць, Лукашенко не ідзе, ціхары па трое бродяць, ощущения не те. За ўладу ён чапляўся, упирался и кряхтел, потому что у Гааге ощущения не те. Жос! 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 Дзякуй, сябры, гэта быў гурт «Разбітае «Разбітае сэрца сэрца пацана». пацана». Денис Тарасенко. Павел Городницкий! Жыве Беларусь! Жыве вечна! Слава Слава Украіне! Украине! Мы б сыгралі, Мы б безумоўна, сыгралі, на біс, да. але на чатырох струнах вельмі цяжка. Да. Таму чакайце нас у верасні, мы абавязкова прыедзем у Львоў, ужо вядуцца перамовы, это будзе клуб, таму будзе крута. Прыходзьце, калі вам спадабалася. Всё. Дзякуй Радзе культуры, дзякуй Струх хліб да віно, дзякуй за цудоўны вечар. І будзем зараз спяваць «Купалінку», так? «Разбитое сердце пацана». Звонил их продюсер, сказал, что все, бюджет будет скарачаць на трэч, потому что могут играть на гитары на четырех струнах, а не на шести, хлопцы. Трэч финансования, все, хана. Продюсер все видел. Очень грустные новости, но вы сами показали, что можете на четырех струнах. Как бы треть бюджета, ну, сори. Ну, я сказал там, але не, все, да. Так. Яшчэ раз, РСП, ваши аплодисменты. Вялікі дзякуй за вашу падтрымку гуртам сёння. Не буду зацягваць час, толькі нагадаю, што сцэна беларускай салідарнасці сёння арганізаваная Беларускай радай культуры, і чакайце, ўжо вельмі хутка 5-12 ліпеня пройдзе такі вялікі сусветны дзень Беларусі. У розных краінах, у розных гарадах будуць адбывацца яшчэ якіясь імпрэзы. Магчыма, в Украіне таксама нешта адбудзецца. І пра «Купалінку» Сяржук Доўгушаў, якога вы ўжо добра ведаеце, зараз ладзіць такую рэч, якая вельмі добра падыдзе тым, хто любіць спяваць і танчыць. Дзякуй, што вы тут, дзякуй, што вы са сцягамі. Словы вельмі простыя, словы народныя. Хто не ведае, украінцы таксама зразумеюць гэтыя песні. Сяржук, ты як? Купалінка, купалінка, темная ночка, темная ночка, А где ж твоя дочка? Темная ночка, а где ж твоя дочка? Моя дочка у садочку ружу, ружу полить, ружу, ружу полить, белые ручки колить, ружу, ружу полить, белые ручки колить, веточки рветь, веточки рветь, вяночки. Звіває, зв'язки проливає. Вяночки звиває, слезки проливає. Темная ночка, темная ночка, а где ж твоя дочка? Темная ночка, а где ж твоя дочка? Жыве Беларусь!